Ну вось, сябры, што за год такі, ад пчолаў не адбіцца. Прыляцелі, мабыць, засяляюцца ці што, ці яны туды ўсе не ўлезлі. Гэта цікава. Як вам такое? Прыгажосць? Прыгажосць, сябры. Што тут сказаць? Прыгожая шапка на дамку, правда? З розных ракурсаў для вас, сябры. Будем назіраць. Калі все не ўлезуць, тады будем здымаць так.